ай калючага дроту, якім агароджваецца літва на мяжы, сталось. Дзікая жывёла заблыталася ў канніцелі падчас пераходу з літвы ў Беларусь. Інцыдэнт адзначаны 4 верасня на літоўска-беларускім участку мяжы ў зоне адказнасці па гранзаставы забалац лідкага пагранічнага атрада. На месца здарэння былі выкліканы прадстаўнікі дзяржаўнай інспекцыі аховвы жывёльнага і рэясліннага свету. Як было устаноўлена, дзікая жывёла страціла шмат крыві з-за чаго памерла.